стаў захавальнікам абрада Юр'я. Першая гісторыка-культурная каштоўнасць на Беларусі — гэта заслуга вось гэтых прыгожых жанчын. І асабліва адной з такіх захавальніц, Кацярыны Панчэні. Яна стваральніца гэтага гурта, а цяпер кіруе ім яе нявестка Наталья Морозова. Гурт называется «Народны фальклорны ансамбль Міжрэчча». Вёска Пагост Жыткаўскага района. А вас мы вітаем таксама ў знакамітай мясціне. Гэта якраз тая вёска, дзе нарадзіўся фалькларыст, даследчык, літаратурны крытык Павел Михайлович Кусілеўскі. Недзе тут вот ён быў уканаваны. І сёння будзе невялікі канцэрт на пачатку, таму што гурт ведае вельмі шмат песен. Ну, а у нас тут танцевальная школа, мы вучым моладзь, якая даехала нават з самой Москвы есть. Вот. Нашим народным танцам. Так что думаю, что и ваши таксама паспрабуем танцевать. Ложку. Ой, да при крутому бережку там плавали, да шэрыя гусі, ой, да окрошкой. Красна девка, Да й по бережечку ходила, шэрыя гусі, ой, да додомоньку, ой, да гоняла. Чує з вечора, Ой, да по голицям ходила, а з повночі да малое дитя, ой, да родила. Розрадивши, Ой, да й у пелёночки сповила, а сповивши, да на Дунай речку, ой, да понесла. Плове, плове, Да малое дитя рекою, а я пойду, ой, да погуляю. Ой, да девкою. От Житковичского Полесья, от сказочной Припяти, от пушчы палеткаў зямлі Кірыла Туровскага, ад сінявокіх Палешукоў, ад старадаўняй вёскі Пагост, прыміце наш нізкі паклон. Да нас ад цэнтра гарадскога ва ўсе бакі вела дарога. Не верыце, можа? Да нас завітайце. Встречали ўсіх зямным паклонам і хлебам соллю частавалі, да й песняй шчырай віталі. Журись, девка, не журись, красна. Хату, дай поставлю край села, живи, мила, весела, дай поставлю край села, живи, мила, весела. А у саде речонька, а у саде быстрая, там плавали два човночка и три рыболовца. Там плавали два човночка и три рыболовца. Алена, я себя кохал, а я к тебе приходил, запахом врага. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Ой, я не поженюся, я твоя коня. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Сидели до третьих вернулся, а люди уже собираются выгонять коров. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Да, я свободна, засыпать. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Да не батька кажа, треба ж почекать, кому еще не успели бульбашку собрать. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Коханая, ты со мной живешь, она не такой пьяница, ты меня зовешь. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. А коробки мыкалі, равлі пекли, а ти усе терлася в мої боки. Пшениченька росла, рядом, рядом же овес, рядом же овес, не по правде милой, не по правде любой, зо мною живешь, зо мною живешь, як настане вечор, вечор, вечорочок, до